калі канкрэтныя встречи падымаць іх і вырашаць таксама на нацыянальнай радзе. Заносіць у парадак дня і вырашаць партыйным шляхам. Зрэшты, партыя моцная не толькі партыйнай дысцыплінай, але і партыйным плюралізмам. То есть можна падняць гэта пытанне на любым паседжанні і сказаць Віталю адкрыта ў твар. І за гэта нічога не будзе, па-першае, па-другое, будуць зроблены адпаведныя высновы. Ты не зрабіў таго і таго, за што браўся. На кожным з'ездзе такое пытанне павінна падымацца. Але я скажу вось што. За 3 з'езды, якія прайшлі, яшчэ ніводнага разу на з'ездзе БХД не галасавалася пытанне, каб, напрыклад, зняць кагосьці са старшыню альбо нават памяняць сістэму. Такое пытанне проста не ставілася на галасаванне. Это таксама сведчыць пра тое, што крытычнай масы незадаволеных сённяшняй партыйнай сістэмай пакуль што няма. Ага. Но есть отток людей, то есть незадоволенные, они не поднимают пытания, а просто сыходят и... Тут кажуць ужо пытанне да саміх людзей. Калі яны не гатовы абараняць сваё меркаванне ўнутры партыі, то хутчэй за ўсё яны не будуць у партыі. Насамрэч партыец это той чалавек, які гатовы з пенай ля рота літаральна адстойваць сваю правату, калі ён у ёй перакананы. Але пасля таго, як прынятае агульнае рашэнне, он падпарадкоўваецца яму. В этом моц партыі. Это не ёсць нейкі пэўны кшталт людзей. Это просто найбольш эфектыўны спосаб, тысячагоддзямі чалавечай гісторыі выпрацаваны, дасягнуць поспеху, дасягнуць пераменаў у палітычнай сферы. По-першае, адстойваць свае перакананні внутры партыі да упора, внутры менавіта. Не звонку там кажучы, што вот яна кепская, альбо вот этого там нічога не зрабіў. Внутры партыі. Самыя жаркія, самыя жорсткія дыскусіі, выбары, перавыбары, унутраныя канфлікты. Это тое, што нараджае партыю насамрэч. Гэтага не трэба баяцца. Для партыі гэта норма, это нармальны працэс. Калі гэтага няма, можна сказаць, што ў партыі нешта не ў парадку, альбо яна яшчэ не спелая. Шмат у чым і БХД, можна сказаць, дастаткова сырая, таму што ўнутраная дыскусія ў нас не заўсёды такая напружаная, як, напрыклад, мне б хацелася. Таму што калі людзі ўкладаюць душу ў гэта абмеркаванне, ў нараджэнне рашэння, тады рашэнне сапраўды атрымліваецца моцным, яно атрымліваецца вартасным. І людзі могуць з поўным правам сабе сказаць: я адстойваў сваё рашэнне, наша агульная пазіцыя. Потому што партыя гэта еднасць.